Новыя санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Еўразвяз абмяжоўвае дапамогу расійскай ваеннай машыне. Краіна з нобелеўскім лаўрэатам за кратамі. Лукашенка наведаў М'янму. Змаганне з каляднымі шарамі. Пракуратура забараніла продаж святочных упрыгожанняў з выяваю Ларысы Геніюш. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Новы 20-й пакет санкцыяў падрыхтаваны. Цяпер абмежаванні для Расіі і Беларусі за агрэсію супраць Украіны праходзяць неабходныя ўзгадненні ў структурах Еўразвязу. Падрабязнасцямі пра новыя абмежаванні падзяліўся прадстаўнік Белпол Уладзімір Жыгар на сваёй старонцы ў Фэйсбуку, а таксама радыё «Свабода» са спасылкаю на крыніцы ў Брусэлі. Што ў новым пакеце і наколькі дзейснымі будуць гэтыя абмежаванні? Ірына Дарафійчук. З таго, што датычыць Беларусі, у 20-м пакеце санкцыяў чакаецца забарона на тэхналогіі і тавары падвойнага прызначэння, якія могуць узмацніць вайсковую прамысловасць і сферу бяспекі. Да прыкладу, кампаненты для беспілотнікаў. Забараняецца таксама транзіт падобных тавараў праз Беларусь. Уводзіцца забарона на продаж у Беларусь некаторых тыпаў праграмнага забеспячэння, абмяжоўваецца імпарт алюмінію з нашай краіны, а еўрапейскія кампаніі не змогуць надаваць будаўнічых паслуг у Беларусі. Кампаніям, у якіх прынамсі чвэрць належыць беларускім уласнікам, забараняецца транзіт грузаў праз краіны Еўразвязу. У санкцыйны спіс дададуць тых, хто атрымлівае выгаду ад вайскова-прамысловага комплексу, а фінансавыя аперацыі айчынных кампаніяў у Еўразвязе маюць дадаткова кантралявацца. За Беларусю стаіць Расія. Так, Расія несе пэўныя выдаткі з прычыны вайны, але яны не такія, што ў Расіі не знойдзецца там пару мільярдаў кінуць на Беларусь. Літва намагаецца, каб сярод падставаў, за якія ўводзяцца санкцыі для Беларусі, з'явіўся новы крытэр – гібрыдная дзейнасць ці гібрыдныя пагрозы. Пытанне гібрыдных атак з боку рэжыму Лукашэнкі еўрадэпутаты абмяркоўвалі неаднаразова. Прычынай было як блакаванне цяжкавікоў з літоўскімі нумарамі на беларускіх стаянках, так і нелегальныя метэазонды з боку Беларусі. Відавочна, што пасярэднік Пуціна, Лукашенка, кантралюе гэтыя напады і кіруе імі. Гэтая дзейнасць небяспечная. Яна пагражае Віленскаму аэрапорту, прымушае спыняць рэйсы, прыводзіць да фінансавых стратаў і ставіць пад пагрозу жыццё людзей. Сёння метэазонды выкарыстоўваюцца для перавозу цыгарэтаў. Заўтра яны могуць перавозіць выбухоўку. Гэта трэба спыніць. Дамагаецца Літва і ўзмацнення санкцыяў Еўразвязу супраць Беларусі. Сярод іншага прапановвае ўвесці абмежаванні на імпарт беларускіх азотных угнаенняў ды пашырыць санкцыі ў дачыненні авіяцыйнай галіны. Это будет докладно не завтра. А это уже будет означать, что это не імгненная реакция на тое, что весь Еўразвяз палічыў выклікам, які патрабуе імгненнага адказу. Чакаецца, што новыя абмежаванні з 20-го пакету адпаведныя установы Еўразвязу будуць разглядаць некалькі наступных тыдняў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Адзін дзень і процьма вынікаў. Супраца ў фармацэўтыцы, прамысловасці, медыцыне, навуцы і нават пасаджанае дрэва дабрабыту. Паводле прэс-службы Лукашэнкі, ягоны першы візіт у М'янму быў надзвычай плённы. Штопраўда, рэальныя лічбы ўзаемадзеяння краінаў не такія аптымістычныя. Узаемны таваразварот менш за $1 мільён. У чым жа неабходнасць пышнага візіту? Антон Бяздольны. Закрытых тем в наших отношениях нет. Наши отношения не направлены против кого бы то ни было. Завершыўся першы афіцыйны візіт Александра Лукашэнкі ў Мьянму. Кіраўнік Беларусі прыляцеў туды пасля саммиту АДКБ ў Бішкеку. Честно говоря, мы пока еще не заслужили такого внимания во время этого визита. Праграма фактычна аднадзённага візіту была насычаная. Перамовы ў шырокім складзе. З Лукашэнкам прыехалі не толькі міністры, але і рэктар універсітэтаў і дэсант кіраўнікоў прадпрыемстваў. Наши министры, представители деловых кругов провели здесь, в Мьянме, бизнес-форум, а также более близко познакомились друг с другом и определили те направления, по которым мы с вами можем двигаться.
Перамовы ў вузкім складзе прайшлі з кіраўніком мьянманскай хунты Мін Аун Ляйнам. Сярод выніку спатканняў падпісання дарожнай мапы на наступныя 3 гады, пагаднення аб узаемнай адмене візаў і дамова адкрыць паўнавартасныя амбасады. Основная статья экспорта Беларуси в Мьянму – это удобрение. Практически все 100% экспорта – это удобрение. Со стороны Мьянмы это практически тоже 100% экспорта Мьянмы в Беларусь – это злаковое. И перспектив ее увеличения нет. То есть здесь уместно говорить о каких-то даже частных интересах сотрудничества в пользу Лукашенко, его клана, приближенных. Не абмінуў Лукашенка і палітычнай сітуацыі. Якраз перад ягоным візітам кіроўная вайсковая хунта выпусціла з-за кратаў больш за 3000 вязняў, асуджаных паводле палітычных матываў. Крок патлумачылі неабходнасцю забяспечыць свабодны і роўны ўдзел ва ўсеагульных выбарах. Яны пройдуць 28 снежня. Лукашенко гэтага жэсту калегаў не ацаніў. Ваши шаги, которые вы предпринимаете в канун парламентских выборов, беспрецедентно демократичны. Но как дружественному нам человеку хочу вам еще раз напомнить, что выборы вы проводите для собственного народа. У вашего народа, у вашей страны великое будущее, поверьте моему опыту. Пасля апошніх выбараў 2021 года вайсковая хунта на чале з Мін Аун Ляйнам здзейсніла пераварот. У краіне ўспыхнула грамадзянская вайна. Цяпер хунта не кантралюе значнай часткай Мьянмы. Перад выбарамі мьянманская армія пры падтрымцы Китаю актывізавала наступ на паўстанцаў. Возможно, поставок вооружения. Хотя за всю историю, да, я тоже проверял, то есть взаимоотношения уже независимой Беларуси и Мьянмы, несколько таких поставок было, в основном это вертолеты Ми-24, некоторые ракеты, некоторые старые советские системы противовоздушной обороны, то есть ничего нового. Беларусь не имеет тех оборотов, как Китай, и не сможет нарастить, например, вытеснить то ли Китай, то ли, например, Российскую Федерацию. Пасля неафіцыйнай часткі праграмы з наведваннем будыйскай святыні і пасадкі дрэва поспеху і дабрабыту Лукашенко даў наказ сваім чыноўнікам і скіраваўся з візітам у Аман. Антон Бяздольны, Белсат. Кіраўнік офісу прэзідэнта ўкраіны Андрэй Ермак падаў у адстаўку. Гэта адбылося на фоне карупцыйнага скандалу ў энергетычнай галіне. Пра сыход Ермака з пасады ў вечаровым звароце паведаміў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі. Я хочу, каб ні ў кога не было ніякіх пытанняў да Украіны. Таму сёння наступнае ўнутранае рашэнне. Адбудзецца перазапуск офісу прэзідэнта Украіны. Кіраўнік офісу Андрэй Ермак напісаў заяву аб адстаўцы. Я ўдзячны Андрэю за тое, што украінская пазіцыя ў перамоўным трэку заўсёды была прадстаўленая так, як трэба. Гэта была патрыятычная пазіцыя. Але я хачу, каб не было чутак і спекуляцыяў. Вызваленага святара Генрыха Акалатовіча чакае новы суд, паведамляе партал «Католік Лайф». Яму хочуць забараніць выезд з краіны, хаця фактычна яго ўжо вывезлі ў Ватыкан. Адпаведная грамадзянская справа з'явілася ў раскладзе суда Баранавіцкага раёна, і яна прызначаная на 2 снежня. Генрыку Акалатовічу хочуць забараніць выезд з краіны праз доўг у 1 700 000 рублёў. Так ацанілі шкоду, якую ксёндз мусіць кампенсаваць паводле ранейшага прысуду за быццам бы здраду дзяржаве. Афіцыйная інфармацыя пра статус вызваленых ксяндзоў Генрыха Акалатовіча і Анджэя Юхневіча па-ранейшаму няма. Паводле «Католік Лайф» святары не з'яўляліся на афіцыйных мерапрыемствах Ватыкана. Сувязі з імі няма. Кантактаваць з прэсай ім пакуль не дазваляюць. Святлана Ціхановская атрымала прэмію «Mention in Europa». Яе адзначылі ў намінацыі «Адважныя жанчыны за свабоду і дэмакратыю». Сваю ўзнагароду яна прысвяціла ўсім беларусам. Менавіта людзі вызначаюць Беларусі яе будучыню, а не злачынны рэжым Лукашэнкі. Людзі, якія адчайна змагаюцца кожны дзень, каб зрабіць Беларусь свабоднай, незалежнай і еўрапейскай.
Цырымонія ўзнагароджання адбылася ў нямецкім горадзе Пасаў. Разам з Ціханаўскай была адзначаная і прадстаўніца расійскай апазіцыі Юлія Навальная. 26-27 лістапада Святлана Ціханаўская была ў Нямецчыне з працоўным візітам. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету сустрэлася з новым кіраўніком нямецкага МЗС Йоганам Вадэфулем, а таксама наведала паседжанне дэпутатаў Бундестагу, якія ўваходзяць у групу «За дэмакратычную Беларусь». Падчас гэтага сходу яна прапанавала Нямецчыне далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду, які падтрымлівае беларускіх палітвязняў і іхных родных. А пытанні на выбарчыя, палітычныя і сацыяльна значныя тэмы толькі акрэдытаванымі сацыялагічнымі агенцтвамі і без удзелу асобаў, якіх улады залучылі ў спісы тэрарыстаў або экстрэмістаў. Пастанову Савету міністраў з новымі патрабаваннямі да сацыёлагаў унутры краіны апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Юлія Цяльпук распавядзе падрабязней. Яшчэ свежыя ў памяці ўсяго 3% пра рэйтынг Лукашэнкі ў 2020-м, якія малявалі на плотах і прыпынках, а камунальнікаў змушалі замазваць. Тыя 3% людзі ўзялі з вынікаў перадвыбарчых онлайн-галасаванняў у незалежных СМІ. Такія апытанні забаранілі яшчэ ў 2021 годзе. Цяпер Саўмін пастанавіў, што сацыялогіяй у палітычна і сацыяльна значных пытаннях могуць займацца акрэдытаваныя арганізацыі, працаўнікі якіх павінныя мець стаж прынамсі 3 гады ў сацыялогіі ці паліталогіі з досведам працы ў галіне сацыялагічных даследаванняў і матэматычным апрацоўванні дадзеных. Адсутнасць зацікаўленых асобаў, а таксама датычных да тэрарыстычнай дзейнасці ды экстрэмісцкай дзейнасці. Калі па парадку, то акрэдытацыя для сацыялагічных арганізацыяў была патрэбная і раней. Выдавала яе адмысловая камісія пры Акадэміі навук. Теперь она ответственна не только за сам процесс аккредитации, то есть чтобы ее выдать, но еще и за мониторинг. То есть она может следить за тем, какие опросы публикуются в СМИ, что делают опросные кампании и при необходимости забирать у них эту аккредитацию. Ключавая ж умова адсутнасць у арганізацыі сувязяў з асобамі, якіх рэжым запісаў у спісы тэрарыстаў або экстрэмістаў. Пры падачы непраўдзівых звестак ці так званай страты аб'ектыўнасці таксама страта аккредитации. Такая аккредитация государственная абсолютно нездоровая и ненормальная вещь. Это просто инструмент монополизации опросов общественного мнения государствам. Застацца без акрэдытацыі не найгоршая санкцыя. Ужо 2 гады за кратамі ўтрымліваюць сацыялагіню Ірыну Буйневіч, якая вывучала грамадскую думку, што да перавагаў развіцця краіны праз інтэграцыю ў еўразвяз. 7,5 гадоў зняволення за даследаванне аб ковідзе ў Беларусі прысудзілі сацыёлагу Еўгену Краснянскаму. Это просто таки мелкая формализация неких моментов, тому что так затиснуто ўсё, што толькі можна. І праводзіць даследаванні супер вельмі складана, выключна ў партызанскім рэжыме. У дэмакратычных грамадствах сацыялагічная кампанія рэгулюе не дзяржава, а профільныя асацыяцыі. Менавіта яны рэгламентуюць пытанні, што да метадалогіі і якасці даследаванняў. Юлія Цяльпук, Белсат. Тык-ток як пляцоўка для пошукаў справядлівасці і абароны правоў. Беларуска паскардзілася на харчаванне ў санаторыі Сосны, што на Нарачы. У адказ мясцовая газета «Нарачанская зара» назвала жанчыну хейтаркаю. Да гісторыі прыгледзелася Наста Печанькова. Тык-ток у Беларусі становіцца пляцоўкаю для скаргаў. Адпачывальніца ў санаторыі Сосны выклала відэа, на якім показала сняданак. Сейчас 9:30, а завтрак идет полчаса буквально. Что осталось вообще из чего в санатории Сосны? Ничего, ні сметаны. Не было і кавы ў кавамашыне. Замест яе курортнікам прапановвалі заспакаяльную гарбату. У якасці дэсерту вафлі, замест кумпякоў курыныя спінкі. А ўсе салаты паводле беларускі выглядаюць як незразумелае месіва. На крытыку жанчыны адказала раённая газета «Нарачанская зара». Там апублікавалі відэа з работніцы сталоўкі, якая показала, як выглядае абед у Соснах. Питание у нас проходит по принципу шведский стол. Мы предоставляем не один вид салата. На сегодняшний день у нас 3 вида салата, где соблюдаются и учитываются пожелания наших клиентов, гостей.
У каментарах да відэа пазіцыі карыстальнікаў раздзяліліся. Адныя падтрымалі санаторый. У санаторыі Сосны мне вельмі спадабалася падача страваў. І наогул усё было вельмі смачна. Была там у сакавіку. Не верьце негатыўным каментарам. Іншыя ж адзначылі, што за такія грошы лепей з'ездзіць на адпачынак у Турцыю. Вельмі бедна за такія грошы. У Турцыі за такія грошы можна адпачыць у 5-зорным гатэлі з анімацыяй і морам. Дзе сыры, нарэзка каўбас, бекону, садавіна, мяса, рыба на грыле, тортики. Прапаную з'ездзіць у любую 5-орку ў Турцыі і павучыцца. І выглядае, што кошты будуць толькі расці. Да прыкладу, на навагоднія святы здраўніцы прапановваюць пуцёўкі да 10 дзён за цану ад 2 да 11 тысячаў беларускіх рублёў, у залежнасці ад сегменту санаторыю. Пры гэтым да 80% месцаў ужо зарэзервавалі расійскія турысты. Настя Печанькова, Белсат. Прокуратура Советского района Менску полічила елочные цацки реабилитацией нацизму и забараніла их продавать. Гаворка про серию шароў с портретами белорусских поэтов, письменников и осветников. У прыватнасці пытанні органаў выкликали новогодние упрыгожанні з выявы выбітной поэтки Ларысы Генюш. Их продавала Менская колядная крама. Напомню, что указанная женщина осуждена приговором Верховного суда БССР в 1949 году за измену Родине. Незамедлительно был подготовлен акт прокурорского надзора, предписание, в котором потребовано изъять указанную продукцию из реализации. Раней да прадукцыі крамы абурыліся прапагандысты Ксенія Лебедзева, Григорый Азаронак і Вольга Бондарова. Пазней сталася вядома, што міліцыя распачала правяранне ў дачыненні ўладальнікаў. Падчас ператрусу ва ўстанове выявілі парушэнні ў працы, аднак крама ліквідавала іх яшчэ 21 лістапада. Нягледзячы на гэта, установа застаецца закрытаю. У Варшаве прайшла інфармацыйная сустрэча беларусаў з прадстаўнікамі ЗУС, Управлення сацыяльнага страхавання Польшчы. Абмеркавалі пенсіі, сацыяльныя выплаты, падтрыманне дзяцей, людзей з абмежаванымі магчымасцямі ды іншыя важныя пытанні ўзаемадзеяння з польскай сістэмай сацыяльнага страхавання. Сустрэча сталася магчымаю дзякуючы супрацы Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, Польскага міністэрства сям'і і сацыяльнай палітыкі ды ўправы сацыяльнага страхавання Польшчы. Па дадзеных польскага боку 206 тысяч беларусаў мае статус часовага і пастаяннага пражывання ў Польшчы. Вельмі важна, што гэта сустрэча адбываецца з супрацоўнікамі ўправы сацыяльнай апекі, і менавіта яны акумулююць усе праблемныя пытанні. Зразумела, яны будуць арыентаваць і раённыя структуры, рэгіянальныя павітовыя структуры ў Польшы, якія кантактуюць перадусім з грамадзянамі Беларусі. Зразумела, калі беларус пачынае тут працаваць, калі набліжаецца пенсійны ўзрост, ён хоча ведаць, як правільна ўсё аформіць, каб далей не ўзнікла праблему з атрыманнем пенсіі. Той, хто мае права на сацыяльную дапамогу, у які орган трэба звярнуцца і якая сацыяльная дапамога аказваецца грамадзянам Беларусі. Польшча і Беларусь узаемна залічваюць працоўны стаж, таму ёсць магчымасць атрымання беларускай пенсіі ў Польшчы, а польскай у Беларусі. Наш суайчыннік, які жыве ў Польшчы, можа атрымліваць пенсію згодна з мясцовым заканадаўствам. Пенсійны ўзрост для мужчынаў складае ў гэтай краіне 65 гадоў, для жанчын 60. Важна, аднак, зразумець, што каб падаць заяву на атрыманне пенсіі ў Польшчы, трэба звольніцца з працы, то бок сумяшчаць нельга. Таксама у беларусаў ёсць магчымасць падаць заяву аб даплаце да мінімальнай пенсіі, але тут ёсць свае нюансы. Падрабязней пра пенсіі і сацыяльную дапамогу беларусам у Польшчы чытайце ў адмысловым матэрыяле на нашым сайце belsat.eu. І пераносімся ў каралеўскі замак у Варшаве на кірмаш гістарычнай кнігі. Удзел у ім бяруць і незалежныя беларускія выдавецтвы. Центр беларускай салідарнасці як кожны год дапамог зарганізаваць беларускі стэнд беларускіх незалежных выдаўцоў, за што вялікі дзякуй. Гэта падтрымка, дзякуючы якой мы можам тут на гэтым кірмашы прэзентаваць свае выданні. Апрача нас, камунікату, ёсць таксама тут іншыя выдавецтвы. Ёсць выдавецтва Скарынічы, ёсць Сейбіт, ёсць Архе, а таксама Гутенберг.
На беларускім стэндзе прэзентаванае, напрыклад, перавыданне манаграфіі Даруты Міхалюк пра Беларускую Народную Рэспубліку, кніга пра жыццё ў Менску забойцы амерыканскага прэзідэнта Кеннеді, а таксама шмат забаўляльнай і дзіцячай літаратуры. Вельмі цешуся, што беларусы таксама маюць свой стэнд, што беларуская культура рэпрэзентуецца тут незалежнымі выдавецтвамі і беларускімі аўтарамі. Цешуся, што беларуская культура можа развівацца не пад ботам Лукашэнкі. Чорная пятніца – неафіцыйнае свята шопінгу ў Злучаных Штатах Амерыкі, што распаўсюдзілася на ўвесь свет і сімвалізуе пачатак сезону калядных распродажаў. Дарэчы, этымалагічная цікавінка. У ЗША ёсць бухгалтарскі тэрмін «быць у чорным», які азначае атрымаць прыбытак. Адсюль, уласна, і назва «Чорная пятніца». Зірніце, як сёлета выглядае гэты дзень у Амерыцы. Без каментара. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код традыцыйна на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа знойдзеце інструкцыю, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталем Бабіным. Вітаю ўсіх. А вы ведалі, што больш за 300 000 беларусаў знаходзяцца за рысаю беднасці? І гэта афіцыйныя лічбы. А як у рэальнасці, што будзе далей, абавязкова да прагляду нашай пятнічнай студыі, куды мы паклікалі эксперта ў фінансах і эканоміцы неўзабаве і толькі ў нас. Запрашаем у студыю Белсат, дзе не абыдзецца і без традыцыйнага апытання. Гаспадарства, гэта студыя Белсат, Віталь Бабін, Анастасія Русецкая. Як анансавалі, у другой частцы нашай праграмы будзе тэма пра заробкі, пра тое, колькі беларусы маюць і колькі выдаткоўваюць. А ўжо цяпер мы заклікаем браць удзел у нашым галасаванні. Сёння мы пытаемся ў вас, колькі вы выдаткоўваеце на ежу. І ёсць розныя варыянты. Гэта 20% ад заробку, 20, 40, 40, 50, альбо нават больш за 50%, калі маеце таксама што дадаць на гэтае пытанне, то, калі ласка, дзяліцеся з намі ў каментарах. Ну а пачынаем з тэмы сяброўства двух дыктатур. Афіцыйны візіт Лукашэнкі ў М'янму завершаны, ён прабыў там усяго сотні. Што можна было паспець зрабіць за гэты час, якіх дамоваў дасягнуць? Паглядзім у нашым сюжэце. У М'янме да прыезду Лукашэнкі дакладна рыхтаваліся. Адну са сталічных вуліцаў назвалі Менскую, а самога госця ў прэзідэнцкі палац суправаджаў конны эскорт з 54 вершнікаў. Тут Лукашэнку чакаў кіраўнік хунты М'янмы Мін Аун Ляйн, які ў сакавіку пабываў з візітам у Менску. Мьянма и Беларусь являются важными, близкими и истинными друзьями. Беларусь является самой надежной страной для Мьянмы. Мьянма также должна стать самой надежной страной для Беларуси. Бакі дамовіліся пра ўмацаванне супрацы ў вайсковай, сельскагаспадарчай, навуковай, адукацыйнай, тэхнічнай і фармакалагічнай сферах. Гэта знайшло адлюстраванне ў дарожнай мапе на 2026-2028 годы. У нас в Беларуси есть все то, что нужно сегодня мьянманскому народу. У вас есть все то, что нужно нам. И мы договорились о том, что в рамках торгово-экономического сотрудничества мы будем обмениваться этими товарами. Мін Аун Ляйн падзякаваў Беларусі за палітычнае падтрыманне і запрасіў беларускіх назіральнікаў на парламенцкія выборы ў снежні. Ваши шаги, которые вы предпринимаете
в канун парламентских выборов беспрецедентно демократичны. Больш канкрэтнымі вынікамі сустрэчы было ўзаемнае пагадненне аб адмене візаў, а таксама рашэнне павысіць статус генеральнага консульства М'янмы ў Менску да ўзроўню амбасады і адкрыць прадстаўніцтва Беларусі ў М'янме. Кандидат гістарычных навук Евген Красулін з нами на відэасувязі. Спадар Евген, добрый вечар. Добрый вечар. Вечер добрый. Глядзім на кадры сустрэчы Лукашэнкі ў М'янмы і што бачым: золата, усмешкі, конны эскорт, канцэрт цэлы зладзілі ў аэрапорце. Між тым, М'янма – адна з самых крывавых дыктатур у свеце, адна з самых страшэнных дыктатур. Фактычна на адным узроўні, можна сказаць, з Паўночнай Карэі, тысячы палітзняволеных, грамадзянская вайна, бамбёжка хунтай вёсак і гарадоў, смяротныя пакаранні, поўная зачыстка свабоды прэсы, адсутнасць судовай сістэмы. І на гэтым фоне М'янма стварае перад беларускім дыктатарам такую карцінку поўнай ідыліі. Як вы гэта бачыце? Ну, я бачу гэта так, што яна не толькі перад беларускім дыктатарам утварае такую карцінку. У першую чаргу яна ўтварае гэтую карцінку для шырокіх масаў вашай аўдыторыі, тыя, хто глядзіць іншыя беларускія рэсурсы. Ну, уласна кажучы, мьянмарскія таксама. Так што тут усё ідзе ў тым жа ключы, як і ўся знешняя палітыка рэжыму цяперашняга. Гэта ўтварыць карцінку дзеля таго, каб яе вельмі выгадна прадаць. Цяпер галоўнае, канешне, не там турыстычныя паездкі, не нейкія там тэхналагічныя абмены ці сельскагаспадарчая тэхніка, нават не ўзбраенне галоўнае. Галоўнае цяпер для абодвух рэжымаў, што ў Беларусі, што ў М'янме, гэта легітымнасць і гэта зняццё санкцыяў. Дзеля гэтага ўсё гэта і робіцца. Прадэманстраваць, што мы добрыя хлопцы, зноўку галоўныя рэцыпіенты гэтай карцінкі, власна кажучы, тут прадугледжваюцца і ўсе ведаюць, дзе яны. І гэта зроблена дзеля таго, каб паказаць, што нас прымаюць, мы прымаем. І тут сыходзяцца інтарэсы, што аднаго боку, што іншага, што паказаць, што мы запатрабаваныя, што да нас ездзяць, што мы ездзім да кагосьці. Уласна кажучы, калі паглядзець тую ж мьянмарскую афіцыйную прэсу, там гэта і падкрэсліваецца, што глядзіце, нас прызнаюць, да нас прыязджаюць з самой Еўропы. Ну так, і відавочна, што для хунты гэты візіт яшчэ больш важны, чым для самога Лукашэнкі, бо пасля перавароту ў лютым 21 года Лукашэнка стаў толькі другім палітыкам, які наведаў М'янму. Так я разумею. Так, там, уласна кажучы, віцэ-прэм'еры прыязджалі туды суседніх краін, но Хун Сен, прэм'ер Камбоджы, ён у 22-м годзе з'ездзіў у М'янму, за што атрымаў вельмі шмат, вельмі моцна па шапцы за гэты візіт, прычым тады Камбоджа была старшынёй у арганізацыі АСЕАН і ад сваіх калегаў па гэтай асацыяцыі. Хун Сен атрымаў вельмі шмат крытыкі, ён вельмі так доўга апраўдаўся. І з гэтага пункту гледжання, канечне, прыезд Лукашэнкі ў М'янму для хунты тамашняй вельмі, скажем так, знакавы і вельмі істотны момант. І яны спадзяюцца, што цяпер пацягнуцца. Прабітая гэтая шчыліна, і праз яе хлыне, скажем, той жа Пуцін, ён сцісняўся прыехаць першым, цяпер можа і Пуцін з'ездзіць. Ды іншыя, скажем так, блізкія па духу і па мадэлі палітычныя лідары, яны цяпер могуць падумаць наконт візіту ў М'янму. Кіраўнік хунты кажа пра тое, што Беларусь самая надзейная краіна для М'янмы. Што хаваецца за гэтымі словамі? Уласна кажучы, Лукашенко казаў, што найдэмакратычнейшая краіна М'янма. Так што тут такое алверды адбылося. Усе, уласна кажучы, разумеюць, што нічога рэальнага за гэтымі словамі не стаіць. Зноўку, М'янма, канечне, вельмі ўдзячна, я маю на ўвазе хунту мьянмарскую, вельмі ўдзячна Лукашэнцы за гэты візіт, но мы не пабачым, скажем, таго ж Міна Аун Хлайна са значкай у выглядзе мьянмарскага і беларускага сцяжкоў на лацкане пінжаку, у адрозненне ад расейскага сцяжку, з якім Міна Аун Хлайн ужо неаднойчы засвятляўся. Для М'янмы, власна кажучы, як і для Беларусі, усё ж такі галоўнае спадзяванне і галоўнае апірышча гэта
Россия и гэта Китай. А один с одним яны уже тут, ну, просто яны падтрымліваюць сабе вось на гэтым піар-поле. Ну і, уласна кажучы, праштурхоўваюць наперад сваю легітымнасць. Ну і там тое, што у якасці добрых дадаткаў да гэтага, вось гэтыя дробненькія кантракцікі, у першую чаргу у вайсковай сферы, якія могуць быць заключаны. Вось. Но асноўнае зноўку гэта вось прапіхванне адзін аднога на міжнароднай арэне. Вы кажете про дробненькие контрактики, товаразворот 24 год паміж Мьянмой и Беларусью не досягае $1 мільёна. Тым не менш, Лукашенко кажа про тое, што Беларусь готова ствараць сумесныя прадпрыемствы з Мьянмой. Ён называе фармацэўтыку, навуку, адукацыю, той самы военно-прамысловы комплекс. Ці сапраўды ёсць патэнцыял у гэтым? Ці сапраўды можа Беларусь і Мьянма мець нейкія сумесныя прадпрыемствы? Ну, конечно же, мы ж глядзім, як Лукашенко гэта ўсё распавядае падчас кожнага свайго візіту, што ў Мьянму, што ў Зімбабве, што ў іншыя краіны, скажем так, Блізкага ўсходу, Афрыкі, Паўднёвай Азіі, куды яго пускаюць. Вось, ну, справы, ну а што справы? Галоўнае, што вось мы пачулі, будуць утварацца гэтыя сумесныя прадпрыемствы. Мы ўжо год 25 чуем пра гэтыя сумесныя прадпрыемствы. Пакуль што нідзе яны, ну, скажем так, былі месцамі ўтвораны, але без значнага прыбытку для Беларусі. Таму можна працягваць верыць, можна працягваць слухаць. Пра гэтыя кантракты ў плане зброі, бо ведаем, што міністр Хрэнін, напрыклад, раней наведваў Мьянму з візітам з афіцыйна. Бачым, што, в прынцыпе, Мьянма можа ў нейкім сэнсе разлічваць вось на гэтую зброю лукашэнкаўскую. Хто яшчэ падтрымлівае зараз, спадара Еўгенія, гэтую вайсковую хунту ў Мьянме? Бо апошнім часам той жа Кітай ужо, як бы, ствараецца ўражанне, менш зацікаўлены ў захаванні дыктатуры ў гэтай краіне. Ну, не, наконт вось Китаю я б не казаў, што ён так дэманструе адкрыта незацікаўленасць у захаванні. Вось зараз у іх з канца кастрычніка абвешчана спыненне вагню падчас грамадзянскай вайны. І па умовах гэтага спынення 2 гарады мусяць быць перададзены пад кантроль урадавых войскаў. Дык вось, армія дэмакратычнай апазіцыі, яна казала, што калі нацыянальныя фармаванні, там вельмі складаная схема грамадзянскай вайны, калі нацыянальныя фармаванні, якія мясцовыя, якія кантралююць гэтыя гарады, пакінуць іх, каб перадаць хунце, дык дэмакратычнае войска будзе іх абараняць, дэмакратычнае народнае войска. Вось, і тут Кітай устаў і казаў рубам, што не, вы мусіце перадаць гэтыя гарады пад кантроль хунты. Так што тут, не, Кітай не будзе адмаўляцца ад супрацы. Зноўку, для Мьянмы гэта вельмі істотны слуп для хунты, на якім яна трымаецца. І зноўку, вось гэтыя, скажем так, кантакты ў сферы абароны з Мьянмай, у тым ліку магчымыя, бо Мьянма карыстаецца той жа расійскай зброяй, власна кажучы, тымі ж стандартамі, што і расійскае войска, і расійскі военно-прамысловы комплекс. Так што тут вельмі лёгка Беларусі задавольваць некаторыя, скажем так, замовы, патрабаванні мьянмарскай хунты, тыя, якія, ну, па нейкіх падставах не можа ці не жадае задавольваць Расія. Зноўку, для хунты мьянмарскай ўсё роўна Расія будзе больш важнай, чым Беларусь, Кітай будзе больш важным, чым Беларусь. Спадар Еўгенія, калі глядзець вось на гэты візіт Лукашэнкі ў Мьянму і прыглядацца да нейкіх дэталяў. Спачатку Лукашенко кажа сваім чыноўнікам пра тое, што глядзіце, маўляў, каб гэтая паездка не сталася проста турыстычнаю паездкаю. А між іншага, ідзе глядзець вось на плошчу самую вялікую статую Буды ў свеце, палівае дрэўца, больш паказваюць нейкіх дэталяў пра тое, як Лукашенко ввогуле ходзіць па нейкім турыстычным такім мясцінам, і самыя перамовы ў большай ступені паказваюцца нейкім такім фонам, фрагментам фактычна. Ці не насамрэч гэтая паездка будзе больш падобна вось проста на нейкую турыстычную паездку, якую ён ажыццяўляе ўжо апошнім часам па розных краінах, і все гэтыя дамоўленасці проста застануцца на паперах? Ну, тут, уласна кажучы, зразумела, так, адкуль гэтая тэма турыстычнасці паездкі ўсплывае, бо Лукашенко у тым ліку такімі паездкамі імкнецца, ну, неяк так
хоць крыху дацягнуцца да Ціханаўскай, якая ездзіць вельмі актыўна, і запушчаны наратыў вось гэты прапагандысцкі, што гэта ж турыстычныя паездкі. Вось таму трэба кожны раз нагадаць, вось яна турыстычныя паездкі ладзіць, а мы-то не. Мы вельмі істотна, но як вы слушна адзначылі, тут праўды не схаваеш, ён ходзіць па турыстычных месцах, і зноўку, як мы ўжо вышэй з вами абмяркоўвалі, ад гэтых усіх падпісанняў будзе сэнсу, мінімум мініморм. Так што так, сапраўды, вось як ён гарбаткі летаў папіць да Сі Цзіньпіна, што было раздута там да найвялікшай сустрэчы ў гісторыі дзвюх краін. Вось так і тут, прыехаць, уласна кажучы, М'янма, канешне, з пункту гледжання турызму цікавая краіна, но не рэкамендуецца туды ездзіць праз тую сітуацыю, якая з-за вайсковай хунты, з-за грамадзянскай вайны назіраецца ў гэтай краіне. Калі назваць проста краіна, у якой ёсць зняволеная лаўрэатка, нобелеўская лаўрэатка, альбо узгадаць тое, што жыхары масава выязджаюць з краіны, альбо ўзгадаць колькасць палітвязняў, якая лічыцца тысячамі, то адразу паўстаюць паралелі паміж Беларуссю і М'янмай. Ці вось гэтыя пытанні таго, як трэба умоўна кіраваць народам з разумення Лукашэнкі, не магло быць у абмеркаванні па-за камерамі? Уласна кажучы, тут можа быць цалкам нейкі абмен досведам, як, напрыклад, там праводзіць выбары, каб ніхто ні аб чым не здагадаўся. Мы зноўку бачым, што немагчыма правесці выбары так, каб усе паверылі, што гэта дэмакратычныя выбары, калі яны такімі не з'яўляюцца. Вось у М'янме абвешчаны гэтыя выбары, пачынаюцца 28 снежня гэтага году, і ўжо усе, падаецца, міжнародныя інстытуцыі, усе, канешне, гэта перабольшванне, но прынамсі праваабарончыя інстытуцыі, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый у тым ліку, прызнаюць, што гэта будуць не выбары, гэта будзе падман, гэта будзе фальсіфікацыя у любым выпадку. І плюс да гэтага яны праводзяцца ў такой сітуацыі, у якой выбары праводзяцца не могуць. Сітуацыя тэрору, сітуацыя вайны, сітуацыя, калі палітычныя партыі ў вялікай колькасці не дапушчаны да гэтых выбараў, дапушчаны толькі лаяльныя хунце сілы, так што плюс там яшчэ шэраг акругаў проста не могуць фізычна ўдзельнічаць у гэтых выбарах. Так што тут гэтыя выбары, скажем так, не ўспрымаюцца ўсур'ёз, тым не менш, некаторыя парады там могуць прагучаць адзін адному. Но я думаю, тут хутчэй будзе абмен досведам, як абшацца з амерыканцамі, бо і лукашысцкі рэжым, і м'янмарская хунта хутчэй за ўсё разлічваюць атрымаць нейкія прэферэнцыі праз цяперашнюю амерыканскую адміністрацыю. І ў гэтым годзе падыходы з боку амерыканскай адміністрацыі да м'янмарскай хунты змяніліся. І, скажем так, змяніліся ў той бок, што з'явілася спадзяванне ў прызнанні легітымным гэтага рэжыму. Як, уласна кажучы, у рэжыму Лукашэнкі мы ж бачым, якая ідзе дыскусія, так, вось не злаваць дзеда, у нас у іх не злаваць дзядоў, што, можа, яны там дэмакратызуюцца з цягам часу, калі мы да іх падабрэем, там яны ж выпускаюць палітвязняў, гэта такі крок гуманізму неверагодны. Вось. І гэта ўсё прадаецца амерыканскаму боку, а амерыканскі бок гэта ўсё пакуль з прыязнасцю на гэта глядзіць. І вось некалькі дзён таму адміністрацыя Трампа абвесціла, што не разглядае М'янму больш небяспечнай краінай, таму там кшталту 4000 м'янмарцаў, якія знаходзяць прытулак у Злучаных Штатах, будуць вымушаны вярнуцца ў сваю краіну, якая зусім не з'яўляецца бяспечнай для іх, пра што не толькі самі м'янмарцы кажуць, але і шматлікія міжнародныя назіральнікі. Так, не толькі для самых м'янмарцаў, але і для замежных грамадзянаў, як для нашай грамадзянкі беларускай веры, якая патрапіла, хутчэй за ўсё, ў скам-цэнтр, і там знікла. Спадару Евгенія, калі вось ужо падпісалі пагаднення аб бязвізавым рэжыме паміж М'янмай і Беларусій, ці шмат беларусаў паедзе пасля гэтага загадковага знікнення беларускай веры ў гэтую краіну ў якасці турыстаў?
Вось тут бы ну, мы ўжо зноўку пра гэта казалі, я б не раіў, хоць краіна вельмі цікавая і прыгожая. Зайдзіце на сайт дзяржаўнага дэпартаменту тых жа Злучаных Штатаў, якія толькі што вось вуснамі свайго дэпартаменту ўнутраных справаў абвесцілі М'янму бяспечнай, і вы пабачыце, што М'янма стаіць у спісе пад 4-й катэгорыі, што гэта небяспечная краіна. Не трэба туды ездзіць. Ні турыстам, ні як працоўная сіла, ніяк не трэба. Бо рызыка занадта вялікая. Зноўку, пачакайце, сітуацыя выправіцца ўсё роўна, рана ці позна. Ну, зрэшты кажуць, што зараз хунта губляе свае тэрыторыі ў параўнанні з 2021 годам, кантралюе толькі ад 40 до 50%, і частка экспертаў схіляецца да меркавання, што канец хунты можа наступіць у бліжэйшыя 2-3 гады. Бачыце, 2-3 гады мы ўжо гэта чуем. Вось памятаеце, як у 21 годзе мьянмарская апозіцыя абвесціла ўзброеную барацьбу, і у нас там была эйфарыя сярод некаторых людзей, што вось, трэба ўзяцца за зброю, пераможам. Не. Гэтыя 40-50% тэрыторыі десятигоддзямі пераходзяць з рук у рукі, і канца гэтаму пакуль не бачна. Хоць зноўку цвёрдая пазіцыя ў дачыненні да хунты, суворае выкананне санкцыйнага рэжыму, я думаю, значна наблізіць падзенне вайскоўцаў. Вось як тое было 10 год таму, калі вайсковая хунта ўсё ж такі была вымушана пайсці на дэмакратызацыю, былі нават абвешчаны выбары 2020 году, і гэтыя выбары прадэманстравалі, што такія рэжымы электаральна перамагчы не могуць. Яны могуць перамагчы толькі сілай зброі, а з іншага боку досвед М'янмы і мьянмарская апозіцыя паказвае, што калі са зброёй бярэцца іншы бок, гэта прыводзіць толькі да вялікіх стратаў і разбурэнняў. Да пазітыўнага эфекту гэта не прыводзіць. На жаль, так, спадара Еўгенія, дзякуй вялікі за гэтую размову. Еўген Красулін, кандыдат гістарычных навук, з намі на відэасувязі. Ну і мы падыходзім да тэмы, якую вясілі на пачатку студыі Белсат, і 3,4% беларусаў, як аказваецца, жывуць за рысаю беднасці. Такія звесткі агучыў Белстат за 3-й квартал гэтага года. Паколькі агульная колькасць жыхароў Беларусі паводле Белстату складае 9 мільёнаў 109 тысяч чалавек, то 3,4% ад іх гэта каля 310 тысяч чалавек. Менавіта столькі беларусаў, паводле ацэнак статыстычнага ведомства, жывуць менш, чым на 491 рубель на месяц. То бок менш за пражытковы мінімум. Найбольшая доля людзей за рысаю беднасці жыве на Магілёўшчыне, каля 5% насельніцтва. Крыху менш на Гомельшчыне, а меней за ўсё на Гарадзеншчыне, амаль 2,5% насельніцтва. Пры гэтым самая нізкая канцэнтрацыя малазабяспечаных у гарадах. Асабліва іх мала ў Менску, каля 1%. Безумоўна, працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашым наступным госцем Алісай Рыжышэнка, прадстаўніца ў эканоміцы і фінансах Аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем, спадарня Аліса. Добрый вечар. Добрый вечар. 310 тысяч чалавек – гэта цэлы абласны цэнтр. Наколькі гэта вялікая лічба і наколькі гэтыя лічбы могуць быць рэальнымі? К сожалению, у меня очень плохие новости, что 310 тысяч человек – это цифра, которая не соответствует действительности, потому что прожиточный минимум в размере 500 рублей, даже чуть меньше, на основании которого рассчитывается, сколько людей находится за чертой бедности, ну, это, скажем так, даже не то, что не соответствует реальности, да, вот этот прожиточный минимум, на него, в принципе, прожить невозможно. И я напомню, что если 500 рублей установлено для людей трудоспособного населения, то для пенсионеров прожиточный минимум установлен в размере 350 рублей. И сегодня мы можем залезть на сайт, допустим, производителя белорусской обуви Белвест и увидеть, что элементарно пенсионер купить себе ботинки на зиму с мехом может купить за 150 рублей. Это
это практически половина того прожиточного минимума, который власти и белорусские чиновники рассчитывают как достаточные средства для того, чтобы прожить пенсионеру в течение месяца, не имея поддержки со стороны. То есть это абсолютно оторвано от реальности, от того уровня цен, которые сформированы внутри страны, особенно цен на лекарства, на медицинские услуги, на коммунальные услуги, которые подорожали в этом году почти на 12%. То есть и вот эта цифра, которая озвучена, 310 тысяч, на самом деле намного больше людей в Беларуси живет за чертой бедности. Я думаю, было бы правильнее устанавливать, вот Лукашенко все кричал, что белорусам всем нужно дать зарплату по $500, да, вот $500 это, наверное, тот прожиточный минимум, на который действительно можно минимально прожить внутри Беларуси, да, в течение месяца. И вот если отталкиваться от такой цифры, то у нас будет огромное количество, ну, как минимум половина населения, которое проживает за чертой бедности в реальности. Калі вось мы кажам пра размеркаванне гэтай рысы беднасці, то больш за ўсё бедных людзей пражывае на Магілёўшчыне. У гарадах традыцыйна сітуацыя палепшую. У Менску, напрыклад, гэта крышку больш за 1%. Чаму, як вы лічыце, там сапраўды сітуацыя з беднасцю ў гэтых усходніх рэгіёнах Беларусі, на Гомельшчыне, на Магілёўшчыне найгоршая атрымоўваецца? Но, к сожалению, эти регионы всегда и с экономической точки зрения, они создавали меньше ВВП, там уровень зарплат меньше, чем в других регионах. То есть экономически они намного слабее. И, соответственно, там, где регион экономически слабее, там создается меньше рабочих мест, ниже уровень зарплаты. И поэтому, вот, скорее всего, это связано вот и с тем, что количество людей, которые живут за чертой бедности и имеют доходы меньше прожиточного минимума, их там больше, да, в этих регионах. Но и так всегда было, когда мы говорим о регионах, которые граничат с Западом, да, западной границей. Там всегда создавались трансграничные компании, которые создавали рабочие места, люди имели возможность выезжать за границу и работать, и иметь более высокую зарплату, в отличие от тех регионов, которые находятся с другой стороны, да, нашей страны, да, на восточной границе. Поэтому тут вопрос скажем так, в таком экономическом распределении по регионам, да, справедливом, и одновременном развитии регионов, которые у нас, к сожалению, являются не одновременным, да, и не применяются меры никакие для того, чтобы стимулировать развитие в тех регионах, которые очень сильно, значительно отстают экономически от других регионов, и уж тем более от столичного региона, либо от самого Минска. Для Беларусь не создает, то есть были когда-то экономические зоны, которые действительно эффективно работали, но опять же, они намного эффективнее работали со стороны, с западной стороны страны. А вот с другой стороны мы, к сожалению, видим, что никаких мер не предпринимается. Яшчэ одно цікавае пытанне, гэта статыстыка Белстата о тым, колькі беларусаў выдаткоўваюць сваіх рэсурсаў на ежу, так? І атрымоўваецца, што прыкладна 37% ад прыбыткаў хатніх гаспадарак гэтая сума. Мы сёння таксама пытаемся, колькі вы выдаткоўваеце на ежу са свайго заробку, не з усіх рэсурсаў, а маючы на ўвазе тое, колькі вы зарабляеце. І вось большасць людзей... Гэта наша апытанка традыцыйная, і мы можам падзяліцца ўжо некаторымі вынікамі. Прыкладна пад 30% мы маем аднолькава у адказах. Гэта ад 20 до 40% заробку, ад 40 до 50% заробку і больш за 50%. Но ўсё ж таки больш за ўсё адказвалі, это 34%, это менавіта больш за 50% ад заробку. Больш за палову за заробак, так, спадарня Аліса, атрымоўваецца. Але ўвогуле, калі мы нават возьмем гэтыя 37% ад прыбыткаў хатніх гаспадарак, гэта ж вельмі такая, ну, высокая лічба, бо ў Еўропе, напрыклад, эканамічная устойлівасць лічыцца нам, напрыклад, там 20% прыкладна. Калі ўжо больш за 30%, гэта ўжо паказчык такой эканамічнай уразлівасці.
Действительно так, вы правы. Допустим, мы даже можем посмотреть на наши соседние страны. В Литве этот показатель в районе 21%, в Польше в районе 18-19%. Ну а если мы идем вглубь Европейского Союза, берем Германию, Австрию, например, этот показатель в районе 12-13% от всех расходов, затраты на еду. И тут же тоже, опять же, вопрос к методологии этих подсчетов, потому что затраты на еду рассчитываются исходя из расчетов потребительской корзины. А если мы посмотрим, как меняется потребительская корзина из года в год, которую рассчитывают белорусские чиновники, то мы увидим, что, например, такие товары, которые больше подвержены росту цен, например, свинина, говядина, они исключаются из потребительской корзины, то есть количество их уменьшается и заменяется картошкой, хлебом, какими-то крупами, которые не так подвержены росту стоимости. И за счет этого, и тем более, да, то есть мы имеем и так очень высокие показатели статистические, официальные, то есть, но за счет вот таких перемен в потребительской корзине, изменений, власти достигают вот этого высокого показателя. То есть если они действительно реально рассчитывали то, что люди потребляют, они там 800 килограмм хлеба, да, и картошки без мяса, без всего остального, без рыбы, то мы бы имели намного больше показатель согласно официальной статистике. И да, это очень высокие затраты, если учитывать, какие затраты еще уходят на коммунальные услуги и очень низкий уровень зарплат в Беларуси по сравнению, допустим, с соседними странами, то фактически люди живут на то, чтобы купить себе поесть, да, зарабатывают деньги, у них все уходит только на услуги, то есть нету никакой возможности создавать финансовые накопления, подушку безопасности финансовую, позволять себе покупать какие-то вещи или технику, которые просто необходимы в быту ежедневно, и в случае какой-то там поломки нету возможности покупать за деньги, которые имеются в наличии, то есть необходимо брать кредит, необходимо брать какую-то рассрочку. И это все говорит о том, насколько действительно плохо живут белорусы по сравнению с их соседями, да, с соседними странами, которые являются примером и к которым мы могли бы не то что стремиться, мы могли бы даже и обгонять эти страны, если бы не режим Лукашенко, который устанавливает вот такую экономическую политику внутри страны. Акурат вот вы узгадалі прыклады Літвы і Польшчы, дзе не больш за 20% на ежу ёсць выдаткаў, то вот в нашай апытанцы толькі 10% тых, хто адказаў, мае менавіта такія нізкія выдаткі. Яшчэ один момант. Вы кажаце пра тое, што нізкі заробак не дазваляе беларусам зрабіць нейкія буйныя набыткі, і яны вымушаныя браць крэдыты. Але з іншага боку, крэдыты таксама пад высокія адсоткі. І тут таксама трэба знаходзіць сродкі. Якім чынам гэтыя крэдыты можна пакрываць в такім выпадку? Ну, дело в том, что белорусы, к сожалению, по крайней мере, я это видела тогда, когда жила в Беларуси, и какое-то определенное время я в том числе работала в банке, в кредитном отделе, когда одабривались кредиты. Очень мало белорусов понимают, сколько действительно им обходится кредит. Любой кредит, любая рассрочка, которая предоставляется. То есть, как правило, люди не смотрят дальше, условно, там, дальше полугода, или они рассчитывают, что будет зарплата выше. То есть это чаще всего они берут кредит, который вот прям впритык, и который заставляет их экономить на элементарных вещах, например, на продуктах питания, да, покупать продукты питания хуже, отказывать себе в каких-то культурных мероприятиях, развлечениях, для того, чтобы погашать эти кредиты. И, к сожалению, часто мы сталкиваемся с тем, а белорусы сталкиваются с тем, что денег и зарплат не хватает для того, чтобы погашать кредитные обязательства. Для этого берут люди снова новые кредиты. И вот эта вот закредитованность как белорусов, как физлиц, как и предприятий белорусских, она с каждым годом у нас нарастает. Хотя при этом белорусы считаются самые, скажем так, послушными кредитополучателями среди, допустим, постсоветского пространства. Да? У нас невысокий уровень задолженности по кредиту, то есть люди в первую очередь пытаются оплачивать кредиты и уже отказывают себе во всем остальном. Где брать деньги? Люди просто берут часто кредиты и рассчитывают на помощь своих близких, на то, что им поднимут, повысят там зарплату через месяц, через два, на сколько-то там
рублей, что даст им возможность жить условно, более легко расплачиваться этим кредитом, но, к сожалению, это очень редко соответствует тому, что происходит в реальности. Аліса, і ваш прогноз, ці будуть продукти харчування у першую чергу расці таким чынам, што рост прыбыткаў беларусаў не будзе паспяваць за этой інфляцыяй? Скорее всего, так. Мы уже на сегодняшний день видим, что инфляция по продуктам питания почти достигла в 10%, и чиновники открыто заявляют, что они собираются дальше ограничивать рост цен, а именно как раз-таки на продукты питания, но при этом мы видим, с другой стороны, насколько ухудшились финансовые показатели предприятий розничной торговли, у которых, например, сумма общего убытка выросла в 2,5 раза по сравнению с прошлым годом. То есть предприятия уже дальше не вытягивают. У них увеличилось количество убыточных предприятий. И это все давит на то... В итоге, этот цикл, он замыкается тем, что предприятия банкротятся и сокращаются рабочие места. И люди зарабатывают меньше денег, потому что у предприятия нету просто-напросто возможности выплачивать зарплаты. И предприятие берет кредит, выплачивает зарплаты, но за кредитованность больше давит, и в итоге предприятие банкротится. То есть, к сожалению, белорусы и в первом, и во втором случае страдают именно белорусы. И, к сожалению, тут тем, что будут ограничивать цены, никак ситуацию не поменяют, потому что тут нужно менять монетарную политику в целом, потому что, с одной стороны, у нас есть МАРТ, который ограничивает рост цен, а с другой стороны, у нас есть Нацбанк, который накачивает экономику ничем не обоснованными деньгами и тем самым стимулирует внутреннее потребление, которое приводит к разгону инфляции. То есть это как замкнутый круг, из которого выхода на сегодняшний день у властей Беларуси нету. Если бы они не трогали рынок бы сам себя срегулировал и по ценам, и по предложению. Но, к сожалению, сейчас уже ситуация очень далеко зашла, и власти могут фактически только тушить пожар, который сейчас есть, и вот так точечно что-то останавливать. Но мы можем увидеть, например, ограничение роста цен административное, например, там на свинину, на говядину, но при этом такие продукты питания, как, например, кофе, шоколад, которые на сегодняшний день с начала года подорожали на 35%. Да, будем видеть резкий рост и более значительный, чем средний уровень инфляции. Или, например, яблоки. Они запретили ввоз яблок из Польши, и у нас прирост цен по яблокам 55% с начала этого года. Так абсолютно выглядае гэтая сітуацыя. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Аліса Рыжыченка, прадстаўніца у эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету. Дзякуй вялікі. Ну і нашу традыцыйную рубрыку «Навіны рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ-медыа, распачынаем цікавую тэмаю. Жыхары аграгарадка Коптіўка ў горадскім раёне на Магілёўшчыне абурыліся далучэннем іхнага калгасу да іншай гаспадаркі. Каб спыніць гэта, яны запісалі зварот да Александра Лукашэнкі. У звароце яны кажуць пра адсутнасць даверу да новага кіраўніка былога старшыні Мсціслаўскага і Шклоўскага райвыканкамаў Васіля Віцюнова. Не допустить присоединения нас к СЗО «Горы». Все уже в районе решили без нас, и нас поставили перед фактом. Действующий руководитель СЗО «Горы» уже был руководителем Мстиславского района. Жители Мстиславщины сейчас работают все у нас. Закроют наше хозяйство, агрогородок перестанет существовать. 140 человек останутся без работы. Услышьте нас! Ну а мы цяпер пераносімся ў Віцебск. Жыхары дому нумар 9 па вуліцы Лазо у гэтым абласным цэнтры у шоку ад уласнага ганку. Прыступкі рассыпаюцца, казырок пад дзвярыма. Таксама адзін з жыхароў дому зняў актуальны выгляд ганку на відэа. Паводле аўтара відэа, па такіх прыступках небяспечна хадзіць нават маладым людзям. А ў пад'ездзе жывуць пераважна пенсіянеры. Для іх кожны выхад з дома ператвараецца ў латарэю. Пашанцуе, не ўпадзеш. Асыпаецца не толькі бетон пад нагамі, але і сам казырок над уваходам. Карцінка непрыемная, дом стаіць, а пад'езд літаральна рассыпаецца на вачах. Мясцовыя жыхары баяцца, што чарговы дождж ці мароз канчаткова даб'юць і прыступкі, і казырок.
А у горках улады больш за паўгода не могуць знайсці чалавека на пасаду першага намесніка старшыні райвыканкаму, які б адказваў за сельскую гаспадарку і харчаванне. Гэтая вакансія вісіць на сайце рэспубліканскай службы занятасці ажно з красавіка. Першаму намесніку старшыні горадскага райвыканкаму ўлады гатовыя прапанаваць заробак ад 2741 до 3200 рублёў. Прэтэндэнт павінен мець 3-гадовы досвед працы ў сельскай гаспадарцы, а таксама вышэйшую за тэхнічную або ветэрынарную адукацыю. І яшчэ адна праблема ў Гомельскім раёне. Там акурат няроўная дарога ў пасёлку Бярозкі. Мясцовыя жыхары паспрабавалі выправіць пры дапамозе раённай газеты. Тая звярнулася ў дарожныя службы і атрымала адказ, што дарогу двойчы гейдэразавалі, але чарговы дождж паказаў, што або нічога не рабілася, або прынятыя захады не дапамаглі. Паводле жыхароў Бярозкі праблемы з дарогамі назіраюцца на вуліцах Ягаднай, Рабінавай, Палявой, Вішнёвай, Малінавай, Каштанавай і Баравой. Маўляў, там моцныя ападкі ператварылі дарогі ў вадаёмы. ДРБУ 113 праз раённую газету «Маяк» перадае, што грошай на асфальтаванне няма, дапамагчы могуць толькі грэйдараваннем. Наступны грэйдар на вуліцы Бярозкі абяцалі выслаць у снежні. На гэтым, гаспадарства, сканчваем наш эфір. Дзякуем вялікі за вашу увагу, каментары. Для вас працавалі Віталь Бабін, Анастасія Русецкая. Добрага вечара і добрых выходных. Пакуль.